Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І нашым чарговым госцем з'яўляецца амерыканіст, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пеньковскі. Добрый дзень, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў і гледачоў. Антон, я вось по-ранейшаму по старой традыцыі вас прадстаўляю як дарадца агентства там еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Агентства яшчэ існуе, вот гэтае еўраатлантычнае супрацоўніцтва, сыходзячы з сённяшніх рэалій і адносінаў паміж ЗША і Еўропай, яно ёсць? Ну, наколькі я сёння раніцай правяраў, раблю я гэта апошнім часам не часта, як можна заўважыць зараз у падарожжу, можна сказаць, такім караценькім адпачынку, агентства сапраўды існуе. Што тычыцца еўраатлантычнага супрацоўніцтва, так, яно ёсць, але яно за апошнія 1,5 гады вельмі моцна змянілася, і гэта можна назваць еўраатлантычнай напружанасцю. А ў Еўропе гэта называюць канцэптам стратэгічнай аўтаноміі. Ужо не першае дзесяцігоддзе еўрапейскай палітыкі, еўрапейскія эксперты думаюць аб тым, як жа Еўропе стаць больш незалежнай ад Злучаных Штатаў. Вось 250 год таму, амаль што 250 год таму, Злучаныя Штаты спрабавалі быць незалежнымі ад Еўропы. Вось зараз ужо наадварот. Еўропа думае, як стаць незалежнай ад Злучаных Штатаў. Атрымоўваецца не вельмі моцна, але ж бачны працэс, бачныя намаганні, як Европа прачынаецца і ўсё ж такі спрабуе адбудаваць свае і індустрыяльныя здольнасці, і абарончыя здольнасці, і так далей. Вось, і ўсё гэта нам паказвае, што палітычны працэс паміж двумя кантынентамі ўсё ж такі існуе, і ў пэўным сэнсе яго можна назваць і супрацоўніцтвам таксама. Антон, давайте мы звернемся, як мы гэтым любім по традыцыі абмеркаваць, можа быць, так больш шырока і глобальна, як пэўныя там бачанні, інтарэсы, стратэгіі уплываюць на тое, як дзейнічае ЗША, што ў іх, як яны там мяняюцца, якія ў іх там бываюць палітыкі і знешнепалітычныя дзеянні і гэтак далей. І у звязку з апошнімі навінамі хацелася б вось што, наколькі рэсурсы і менавіта вось бітва за рэсурсы уплывае на знешнюю палітыку ЗША, на знешнюю, я не ведаю, дзеянні там пэўныя, войны і ўсё астатняе. То бок, наколькі гэта сапраўды важна, і калі браць вот менавіта сённяшні перыяд для Трампа, пры ўсёй яго меркантыльнасці, там фінансавых там выгадах, жаданні іх атрымаць, вот менавіта гэта бітва за рэсурсы, як яна ўплывае? Я тут падкрэслю, што менавіта праз меркантыльнасць Дональда Трампа рэсурсы зараз для Злучаных Штатаў найбольш важныя. Мы гэта зараз вось цягам траўня назіралі найбольш востра падчас візіта Дональда Трампа ў Кітай, які, я мяркую, завяршыўся, калі не цалкам паспяхова, то збольшага паспяхова для Злучаных Штатаў. Бо Дональд Трамп, які мае, ведаеце, такую рэпутацыю досыць агрэсіўнага ў сваёй рыторыцы палітыка, пайшоў на пэўную такую разрядку, дээскалацыю адносінаў з Кітаем, і падаецца, што кітайская камуністычная партыя небось ідзе на паваду гэтых прапановаў і сапраўды гатовая на такую частковую дээскалацыю, бо зараз Кітай, які адносна такіх краевувольных інтарэсаў і краевувольных дакументаў, афіцыйных дакументаў Злучаных Штатаў, з'яўляецца галоўным краінай супернікам Злучаных Штатаў, яны так дыялектычна павязаныя адны з адным праз, перш за ўсё, кітайскія рэсурсы і амерыканскі рынок. То бок зараз кітайская эканоміка не можа себе дазволіць страціць амерыканскі рынок, а Злучаныя Штаты не могуць себе дазволіць цалкам страціць дасяг да
кітайскіх рэсурсаў да кітайскіх каштоўных выкапняў, у тым ліку праз вось гэтую тэхналагічную бойку і такое вельмі актыўнае развіццё вельмі актыўнае развіццё штучнага інтэлекта і тых тэхналогій таго жалеза, як это кажуць, якія патрабуе гэта гонка. Але ж адначасова з гэтым гэта яшчэ і барацьба за рынкі збыту і за сваіх таўруснікаў і за тых, хто будзе падтрымліваць у той ці іншай гонкі. Нам у Еўропе вельмі важна зараз назіраць за тым, як развіваецца тарыфная бойка паміж Злучанымі Штатамі і Еўропай, і наколькі тут уключаны Кітай, бо апошнія ўжо больш за дзесяцігоддзя Кітай вельмі актыўна працоўвае знакамітую для беларусаў праграму «Пояс і шлях», якая спрабавала скупаць такі гіганцкія актывы ў Еўропе, падаецца, ўжо скупіла палову Афрыкі, так ускосна скупіла, але ж усё ж таки мае велізарны кантроль над афрыканскім кантынентам. І зараз мы бачым, як Еўрапейская камісія і асобныя краіны-чальцы Еўрапейскага звяза так асцярожна глядзяць у бок Злучаных Штатаў. Яны не хочуць страціць той же абарончы парасон Злучаных Штатаў, амерыканскія войскі на сваёй тэрыторыі. Адначасова з гэтым яны за апошнія дзесяцігоддзі сталі занадта залежнымі ад Китая. І вось у гэтай сітуацыі, калі патрэбныя кітайскія тавары, яны моцна залежаць ад вялікіх кітайскіх карпорацый. Адначасова з гэтым вось еўрапейцам зараз еўрапейскі звяз, еўрапейскія краіны трапілі такую вельмі небяспечную пастку, калі ім трэба вельмі асцярожна лавіраваць і абіраць тактычна, дзе і пад якую з двух найбуйнейшых краінаў свету Злучаныя Штаты і Кітай зараз падстрайвацца. У гэтым, у бягучым месяцы, у траўні, мы бачылі, як вось гэта вельмі працяглая гісторыя, якая цягнулася літаральна год з тарыфнай бойкай паміж еўразвязам і Злучанымі Штатамі, яна скончылася тым, што еўрапейскі звяз пайшоў на папятную і прыняў патрабаванні Белага дому, і такім чынам зараз еўрапейскія тавары будуць аблагацца тымі тарыфамі, 15%, калі я не памыляюся, а амерыканскія тавары будуць прасцей трапляць на еўрапейскія рынкі. То бок мы бачым, як Еўрапейская камісія, як краіны-чальцы еўразвязу зараз былі ўсё ж такі прымушаныя Дональдам Трампам да супрацоўніцтва, але ж гэта вельмі доўга цягнулася, і гэта, я мяркую, так досыць балючае рашэнне, вельмі непрыемнае рашэнне. Адначасова з гэтым той же Кітай вельмі часта патрабуе нейкіх саступак у свой бок, у тым ліку і эканамічных. І тут мы мусім узгадаць і Беларусь, вось тое наўпроставае патрабаванне дасягу да беларускага калію, якое гучыць ужо не першы месяц, спачатку ў кулуарах, а вось апошнім часам ужо праз афіцыйныя запыты Дзярждэпартамента да шэрагу краін, што Злучаным Штатам патрэбны калій, і вось, а што вы можаце зрабіць вось па гэтаму пытаннічку? Ну вось вы трошку апярэдзілі маё пытанне, то бок я і хацеў спытацца, зразумела, там нейкія рэдказемельныя металы, ці як яны там называюцца, там нейкія вытворчасці амерыканскія, якія ў свой час былі перанесены і зараз усе знаходзяцца ў Кітаі, там гэта вельмі важна. Але калі браць канкрэтна Беларусь, ну да, калій, да, мы ведаем, што вельмі важная ўсё ж таки такая ўсё ж таки сыравіна, але наколькі яна крытычна важная, наколькі гэта тая рэч, той ресурс, за які вот менавіта адміністрацыя Трампа мусіць, ці там хоча, ці будзе у бойку улазіць.
гэта крытычна важны ресурс для амерыканскай сельскай гаспадаркі. Тут не трэба памыляцца, у свеце ёсць 3 найбуйнейшыя краіны экспарцёры калійных угадненняў, гэта Канада, Расія і Беларусь. Беларусь да апошняга часу, мы разумеем. І праз новую адміністрацыю Дональда Трампа, праз тыя ж самыя тарыфныя бойкі, галоўнай мэтай якіх з'яўляецца спроба бягучай адміністрацыі выраўняць гандлёвы баланс з цэлым шэрагам краін, у тым ліку з бліжэйшым, казалось бы, хаўруснікам, бліжэйшым суседам Канадай. За апошнія гады, ўжо, можна казаць, дзесяцігоддзі, Злучаныя Штаты, сельская гаспадарка Злучаных Штатаў стала вельмі залежная ад Канады з пункту гледжання гэтых калійных угадненняў, і тут утварылася у пэўным сэнсе манаполія. То бок зараз Злучаныя Штаты маглі набываць іх толькі ў Канады, бо зразумела, што пачаць набываць іх у Расіі у тых аб'ёмах, якія яны патрэбныя Злучаным Штатам, гэта літаральна даць бясконцыя рэсурсы, якія будуць выкарыстаныя рэжымам Крамля, мы самі ведаем, якім чынам. Застаецца Беларусь, якая у пэўным сэнсе тут трымаецца ў шэрай зоне, але ж не трэба памыляцца, гэтае пытанне з'яўляецца вельмі складаным, і яно ускладнілася яшчэ больш за апошнія гады, бо Кітай, які набываў калійныя угадненні з Беларусі, літаральна дэпінгаваў і трымаў кантроль над коштам беларускіх калійных угадненняў, а лагістыка цалкам была пад кантролем расейцаў, як чыгуначная, так і партовая. Вось праз гэтую вядомую расійскую услугу, бо порты Клайпеды былі апошнія гады недасяжныя для рэжыма Лукашэнкі, застаюцца такімі і цяпер, але ж праз зацікаўленасць Злучаных Штатаў можа распачацца дыскусія, могуць ведаеце, адбудавацца пэўныя крытэрыі, вельмі канкрэтныя крытэрыі для рэжыма Александра Лукашэнкі, праз якія можа ўсё ж такі сітуацыя змяніцца. Зразумела, што вырашыць сваю гэтую наўпростую патрэбу, такую вельмі прагматычную, вельмі макіявелісцкую патрэбу Злучаным Штатам значна лепей, значна прасцей, чым мы ведаем альтэрнатыву, пачаць набываць калійныя угадненні у рэжыме Крамля. Перш мы тут вот вернемся до гэтай тэмы, я просто хацеў бы ўсё ж таки так глобальна вызначыць, наколькі гэтыя, ну как бы, можа быть, дзесьці неудалыя, дзесьці не зусім удалыя дзеянні Трампа, якія ён цягам вось сваёй кадэнцыі праводзіў, там і гэтыя і гандлёвыя войны, там і тарыфныя войны, і сапраўдныя войны, якія ён-то, конечно, расказваў нам, колькі ён уже там 12, ці колькі там і войнаў спыніў, там і перамог усіх, і ўсё астатняе, але рэчаіснасць у выглядзе яго рэйтынгаў і ўвогуле значнасці перамог, там вот этих выгадаў ад бітвы за ресурсаў, як яны ўплываюць на яго рэйтынг? Што адбываецца зараз? Я ж так разумею, выбары чарговыя там блізка, і яны вельмі важныя для Трампа. Сапраўды гэта так, і я б казаў, што яны важныя не толькі для самого Дональда Трампа асабіста, бо ён у пэўным сэнсе абаронены ад такога вельмі хуткага імпічмента. Канешне, дэмакраты ў Кангрэсе, калі яны атрымаюць большасць, будуць спрабаваць распачаць імпічмент, але ж Дональд Трамп у адрозненне ад сваёй першай кадэнцыі трошачку зрабіў такую хатнюю працу і падрыхтаваўся наконт імпічмента, бо мы ведаем, што яго бліжэйшы хаўруснік, віцэ-прэзідэнт Джей Ді Вэнс, хутчэй за ўсё з'яўляецца яшчэ больш непажаданай для прыхільнікаў дэмакратычнай партыі ў Кангрэсе, чым сам Дональд Трамп, бо Трамп у адрозненні ад вельмі маладога ў палітычным сэнсе Вэнса з'яўляецца так больш-менш
прадказальным і зразумелым, вельмі добра вывучаным палітыкам. Але вы вельмі слушна сказалі, што праз некалькі месяцаў нас чакаюць шараговыя амерыканскія выбары, шараговае самае галоўнае, я лічу, палітычнае шоу у свеце, якое нам пакажа, наколькі выніковай ва ўнутранай палітыкі Злучаных Штатаў была за апошнія 2 гады адміністрацыя Дональда Трампа. То бок не трэба так перадвышаць важнасць вонкавай палітыкі Злучаных Штатаў для простых амерыканскіх падаткаплатнікаў, для простых амерыканскіх выбаршчыкаў. То бок першае, што цікавіць амерыканскіх выбаршчыкаў, падаткаплатнікаў, гэта іх уласныя гаманцы, да? І гэта тое, як себе адчувае рынок амерыканскіх акцый і так далей. То бок тое, што адбываецца ў амерыканскай эканомікі, будзе вызначаць тое, як хто пераможа на наступных выбарах. Але ж я лічу, што пэўныя шансы у Дональда Трампа яшчэ застаюцца, але ж апошнія месяцы яны вельмі скарачаюцца, бо у адміністрацыі Дональда Трампа пакуль што не ўдаецца скарыстацца вось гэтым судом у выглядзе контроля над урадам, бягучым урадам Венесуэлы і дасягам да вельмі значных ресурсаў паліва, што магло б вельмі добра паўплываць на рэйтынгі самого Дональда Трампа. Гэта не азначае, што наступныя месяцы Трамп і яго каманда не змогуць скарыстацца тым жа ресурсам, кантролем над Армузскім пралівам і гэтак далей у свой бок і неяк паказаць кантроль над амерыканскай эканомікай і у пэўным сэнсе такія добрыя зрухі ў амерыканскай эканомікі, якія, мы мусім быць шчырымі, за апошнія 1,5 гады таксама былі, то бок не ўся палітыка Дональда Трампа ў эканомікі была такой незручнай для простых амерыканцаў і недарэчнай з пункту гледжання тых жа еўрапейцаў. Найбольшы урон, найбольшую шкоду ад амерыканскай эканамічнай палітыкі, ад тарыфаў Дональда Трампа адчулі іншыя краіны, перш за ўсё еўрапейскі звяз, і толькі ускосна яны паўплывалі на меркаванне амерыканцаў. Але ж фрустрацыя ўсё ж такі, як вы слушна сказалі, у амерыканскім грамадстве расце, перш за ўсё праз цэлы шэраг невыкананых абяцанняў альбо неразумення такіх празрыстых дэдлайнаў для вырашэння тых ці іншых праблему. Падавалася, што той жа канфлікт з Іранам будзе вырашацца значна хутчэй, але мы апошнім часам назіраем шараговую эскалацыю, і толькі наступныя месяцы і паводзіны таго ж Кітая, з якім, падаецца, у Дональда Трампа атрымалася неяк дамовіцца, падтрымка з боку Кітая іранскага рэжыма альбо адсутнасць гэтай падтрымкі могуць паказаць, наколькі Дональд Трамп трымае сітуацыю ў руках, наколькі у яго супарційцаў атрымаецца пераканаць выбаршчыкаў даць яшчэ адзін шанец на адбудаванне альбо, як яны кажуць, лекаванне амерыканскай эканомікі. Антон, давайте вернемся до, так говорится, наших калийных баранов. И все же атрымліваецца так, что по ваших словах крытычна важны ресурс гэта беларускі калий, можа быть там как бы для амерыканскай эканомікі, і ужо по выніку перамоваў і гандлю, якія праводзіў Вашынгтон з Мінскам, знятыя санкцыі амерыканскія з калійных угнаенняў, але атрымліваецца, что гэта сделка не працуе і не запрацуе, пакуль ёсць еўрапейскія санкцыі.
Тут хутчэй амерыканскі ўрад трапіў у пастку трошачки паспяшаўшыся і верагодна пераацаніўшы свой уплыў на тыя ж краіны Балтыі, на тую ж Польшу, на хуткасць прыняцця рашэння ў еўрапейскім звязе. Гэта цалкам так пэўная рыса паводзінаў бягучай адміністрацыі Дональда Трампа. І тут хутчэй за ўсё, калі гэта пытанне будзе стаяць занадта вострае і калі у Злучаных Штатаў не будзе атрымлівацца дамовіцца з тым же Кітаем, тут я лічу, нам не трэба глядзець толькі на палітэз, толькі на тое, як прыгожа выглядалі прамовы, выніковыя камуніке па выніках гэтага візіту. Тут трошачки трэба пачакаць 2-3 месяцы, паглядзець, як гэты дамоўленасці выконваюцца. І ўрад Злучаных Штатаў будзе абіраць паміж непрыемнымі рашэннямі і яшчэ больш непрыемнымі рашэннямі. То бок, безумоўна, тут ідзе гандаль з тымі ж краінамі Балтыі, з той жа Польшай, магчыма, у тым ліку і з урадам Украіны наконт магчыма шляхоў экспорту беларускіх калійных угадненняў і праз якія механізмы гэта будзе вырашацца і наколькі востра стаіць гэта пытанне. Тут трэба ўсё ж таки ўключаць вось гэтую оптыку дамоўленасцяў з Канадай. Са словаў кіраўніцтва Літвы, якое спасалалася на агульнаеўрапейскія санкцыі і краінавыя санкцыі самой Літвы, якія будуць дзейнічаць да пачатку наступнага года, мы ведаем, што яны паставілі пэўныя дэдлайны, паставілі пэўны такі таймлайн для амерыканскага ўраду, што вось ёсць існуючыя санкцыі да пачатку наступнага года, вось, а пра тое, што будзе потым, ужо можна будзе дамаўляцца. Я лічу, што пытанне угаднення ў Злучаных Штатах стаіць значна вастрэй, яно значна больш кароткатэрміновае, і, магчыма, Злучаныя Штаты будуць шукаць іншыя магчымасці атрымаць беларускія калійныя угадненні, альбо каб беларускія калійныя угадненні трапілі на сусветны рынок, каб рэгуляваць кошт на гэтае ж самае угадненне у перамогу з Канадай. І вельмі непрыемным рашэннем, але ж таксама існуючым, можа быць нейкая трохбаковая дамоўленасць з урадам Расіі наконт дадатковага экспорту беларускіх калійных угадненняў праз гэтыя лагістычныя шляхі праз Расію. Мы ведаем, што па словах самого Дональда Трампа ён зацікаўлены ў эканамічных, добрых эканамічных стасунках з Крамлём, пра агаворку, што калі гэта вайна нарэшце скончыцца, калі прагматычныя інтарэсы Злучаных Штатаў будуць патрабаваць нейкіх больш хуткіх рашэнняў, я мяркую, яны могуць у тым ліку і скарыстацца дапамогай Крамля і ужыць лагістыку расейцаў, і што будзе незначнай палёгкай для беларускай эканомікі і у тым ліку дадатковым рычагом уплыву кантролю з боку Крамля над рэжымам Александра Лукашэнкі. І зноў-такі пра Беларусь будуць размаўляць не з афіцыйным Менскам, а праз візіты амерыканскага чынавенства ў Крэмль. Наколькі гэта адпавядае інтарэсам Беларусі ў доўгатэрміновай перспектыве, тут ужо кожны можа вырашаць сам. У такой сітуацыі, калі з аднаго боку атрымліваецца, што Европа стаіць на сваіх пазіцыях і пакуль не спяшаецца ісці насустрач Трампу у пытанні транзіта беларускага калія, то ці на фоне выбараў, на фоне там усяго, што Трамп любіць хуткія рашэнні, ці не існуе пагроза, што зараз гэты перамоўны трэк Вашынгтон-Мінск просто спыніцца? Ну, бо нема сэнсу. Я не лічу, што ён можа спыніцца цалкам, бо ўжо
велізарная каманда амерыканскіх чыноўнікаў працуе па беларускім пытанні і досыць адметныя фігуры працуюць па гэтаму накірунку, але ж праз адсутнасць хуткіх перамог, праз адсутнасць хуткіх вынікаў гэты трек сапраўды можа запаволіцца. І гэта ў тым ліку можа включыць все іншыя аспекты амерыкана-беларускіх перамоваў, у тым ліку і выхад беларускіх палітвязняў з турмаў, праз тое, што колькасць візітаў амерыканцаў у Беларусі зменшыцца, яны будуць не так актыўна, не так агрэсіўна гандлявацца, і сам рэжым Александра Лукашэнкі убачыць, што нейкіх інструментаў уплыва на краіны Балты і Польшу у Злучаных Штатаў дадзены момант у кароткатэрміновай перспектыве не мае, сам рэжым Александра Лукашэнкі можа страціць цікавасць так агрэсіўна гандлявацца з урадам Дональда Трампа, з яго перамоўшчыкамі. То бок гэта вельмі такое тонкае, вельмі складанае пытанне, якое трымаецца на такіх тонкіх акалічнасцях, на тонкіх абставінах, якія, на жаль, зараз залежаць і ад зацікаўленасці амерыканскага ўраду, і ад цэлага шэрагу велізарных такіх аспектаў сусветнага гандлю, і ад пазіцыі Кітаю, і ад пазіцыі еўрапейскага звязу і гэтак далей. То бок тут вельмі шмат аспектаў, якія все лічыць і прадугледзець, на жаль, немагчыма. То бок такіх хуткіх вынікаў мы бачылі толькі, хуткія вынікі мы бачылі толькі на самым пачатку, калі быў пэўны прарыў дыпламатычнай ізаляцыі і пачалі выходзіць палітвязні, чаго не было 5 год да таго. Не трэба адмаўляць адсутнасці, не трэба адмаўляць у наяўнасці пэўных зрухаў з пункту еўрапейскага звязу. Вось гэты званок Макрона, што у тым ліку можна лічыць і прарывам дыпламатычнай ізаляцыі з боку еўрапейскага звяза, але ж вельмі павольнае вырашэнне гэтага пытання ставіць пад пагрозу хуткасць вырашэння вось гэтага аспекта, перш за ўсё, якім мы зацікаўлены беларускія дэмакратычныя сілы, як падкрэслівалі вядучыя фігуры беларускага дэмакратычнага руху, гэта выхад беларускіх палітвязняў з-за кратаў. То бок, умоўна кажучы, паколькі ось зараз такая невызначанасць, што ўсё ж таки адбываецца з эканамічна-палітычным бокам гэтых дамоўленасцяў з пазіцыяй Еўропы, то таму і наступнага візіта Коўла няма, хоць мы яго і чакалі як мінімум там тыдзень ці два таму. Гэта не зусім так. Гэтыя пытанні так наўпрост павязаныя, але ж тут трэба улічваць, што не візіты амерыканскіх чыноўнікаў не наўпрост связаны з пазіцыяй еўрапейскага звязу. Яшчэ вельмі шмат пытанняў і адбудавання, вось крокаў адбудавання ўзаемапаразумення паміж рэжымом Лукашэнкі і амерыканскімі перамоўшчыкамі трэба прайсці, каб казаць, што ўсё наступнае залежыць толькі ад палітыкаў еўрапейскага звязу і краін чальцоў еўрапейскага звязу. Тут трэба включаць вельмі такую шырокую оптыку тых, падаецца, маленечкіх крокаў, але ж вельмі заўважных праз 6 год ізаляцыі. Вось гэты досыць адметны візіт амерыканскага славутага пастара і вось гэтая сустрэча
сустрэча з беларускімі вернікамі, якая адбылася ў Менску, это ў тым ліку адбудавання узаемапаразуменню, не сяброўству. Здесь трэба гэта кожны раз падкрэсліваць, што на каштоўнасным узроўні амерыканскія чынавенства і рэжым Лукашэнкі знаходзяцца літаральна на розных планетах, але ж разуменне паміж гэтымі двумя бакамі, што акрамя кулуарных кампліментаў і нейкай вось гэтай сімпатыі, якую сам Лукашенко выказваў у шматлікіх інтэрв'ю самому Дональду Трампу, ён гатовы ісці на практычныя шагі. І я лічу, што праз відавочна існуючую і гуманітарны падмурак таго, што робіць амерыканскі ўрад у перамовах з Беларусю, яны у тым ліку і дамагаюцца вызвалення беларусаў з-за кратаў. Да, цікава завязана вот гэтая сітуацыя і лёс у прынцыпе палітвязняў. Гэта не толькі наўпрост там перамовы как бы з Вашынгтона і Мінска, там коўла з Лукашэнкам, не толькі пазіцыя Трампа, не толькі как бы стаўленне і пазіцыя Еўропы, а тым больш не столькі там пазіцыя дэмсілаў по гэтаму пытанню, колькі яшчэ ўсяго заўвязана ажно да Китая яшчэ невядома чаго. Да, сапраўды гэта так, і гэта вельмі, скажем так, вельмі тонкае пытанне, вельмі тонкая сітуацыя, і магчыма праз гэта мы можам патлумачыць вельмі цікавыя каментары спадара Коула ў сваім твітары, калі ён падкрэслівае тое, што працэс па вызваленні палітвязняў ідзе, што перш за ўсё ім займаецца амерыканскі ўрад, а не нейкія іншыя дадатковыя актары, бо трэба разумець, што амерыканскія перамоўшчыкі, амерыканскія дыпламаты дзярждэпа вельмі сур'ёзна ставяцца да таго, што адбываецца ў Беларусі. Стаўкі досыць высокія і праз чалавечыя жыцці, і ў тым ліку і праз прагматычныя інтарэсы амерыканскай эканомікі. То бок амерыканцы шчыра зацікаўлены ў тым, каб ўсё атрымалася у найлепшым сцэнары, і ў тым ліку у доўгатэрміновай перспектыве разлічваюць на дэмакратызацыю Беларусі, аб якой, я спадзяюся, мы з вами зможам паразмаўляць так на больш тэарэтычным узроўні, з нейкай гістарычнай такой спраўкай у нейкіх наступных эфірах, бо гэта сфера маіх акадэмічных інтарэсаў, менавіта палітыка дэмакратызацыі Беларусі з боку ўрада Злучаных Штатаў. Антон, я хотел бы такі момант, ці можна, ці як дакладней можа паўплываць на вось гэты працэс перамоўны, вызваленчы, гандлёвы у тым ліку такі хітры фінт ушамі. Як мы ўжо узгадывалі, быў такі ліст зварот з боку адміністрацыі Трампа да кіраўніцтва Літвы, Польшчы і Украіны, што маўляў, хлопцы, падумайце там, як там ўсё ж таки пытаннечка разруліць з транзітам калія беларускага. Літва сказала адназначна, Польша намекнула там штосьці, Украіна таксама нібыта спачатку стала ў позу, але учора Зеленскі адправіў Трампу і Кангрэс ліст адпаведны з просьбай, з тлумачэннем, як складана зараз Украіне без амерыканскай зброі, без ракет тых же самых. І вось у нас сёння была размова з Ігорем Тышкевічем, і ён кажа, што не выключаны такі варыянт, што, да прыкладу, Трамп скажа, а у нас зараз такая праграма, ракеты у абмен на калідор для беларускага калія праз Украіну. І Украіна под такім ціскам можа і даць слабіну, не слабіну, а пайсці насустрач, скажем так, Трампу і пажаданням яго, таму што гэта ў іх інтарэсах будзе. Як гэта можа паўплываць на перамоўны працэс?
Гэта сапраўды так, і я у пэўным сэнсе тут пагаджуся з спадаром Ігарам, але ж калі мы возьмем такую больш шырэйшую рамку, мы мусім узгадаць яшчэ часы адміністрацыі Джо Байдена, падаецца, гэта быў 23 ці 24 год, калі таксама падчас адміністрацыі Байдена абмяркоўваўся транзіт беларускіх калійных угадненняў у абмен на транзіт украінскага збожжа, бо тады вельмі крытычна стаяла пытанне кантролю чарнаморскай акваторыі, і у тым ліку разглядалася вось гэты такі наўпроставы абмен транзіту украінскага збожжа праз Беларусь у абмен на некую палёгку транзіту беларускага калія. То бок гэта зусім не навіна, і магчыма украінскі ўрад тут можа быць адным з калі не самых гнуткіх бакоў у вось гэтым гандлю, то адным з самых, скажем так, наўпрост зацікаўленым у найбольш хуткім вырашэнні, бо сапраўды зараз Украіна вельмі моцна пакутавае праз недахоп цэлага шэрагу номенклатуры амерыканскага ўзбраення, у тым ліку, але не абмяжоўваючыся супрацьпаветранай абароны. І зараз амерыканцы наўпрост маюць 100% кантроль нават праз тое, што гэта ўсё ўзбраенне набываецца еўрапейскімі краінамі за грошы, але ж лагістыка паставак, хуткасць, яна цалкам кантралюецца амерыканскім бокам. То бок я б тут не ўжываў такое ўжо, мне падаецца, зашмат часта выкарыстанае слова ціск, але ж нейкая вельмі такая наўпроставая, вельмі прагматычны гандаль інтарэсаў Злучаных Штатаў, эканамічных інтарэсаў Злучаных Штатамі. Тут мы мусім быць адказнымі у абмен на еўрапейскую бяспеку, бо гэта літаральна пытанне бяспекі еўрапейскага кантыненту, тое, што зараз адбываецца ва Украіне, то магчыма пад аргументамі, якія могуць паступаць з боку ўрада Владимира Зеленскага, і самі еўрапейскія краіны могуць альбо пераглядзець пэўныя падыходы і стаць больш гнуткімі, альбо ж у размовах з украінскім урадам пагадзіцца на пэўныя саступкі. І зараз беларускі калій можа вельмі актыўна абмяркоўвацца ў Брусэлі, у тым ліку з удзелам украінскіх дыпламатаў. Ну і на завяршэнне, ўсё ж таки спадзяюся, ён працягнецца. Мы маем амерыканска-беларускі трэк. Ну, магчыма, ёсць, ну, ўсё ж таки пачобут выйшаў у якасці абмена, а не там чего-нибудь, але пачобут выйшаў, памежныя пераходы адкрыліся, і таму маем нейкі такі мерцаючы польска-беларускі трэк, дзесьці там перамоўны, штосьці Украіна спрабуе таксама зараз гуляць сваю гульню, у тым ліку праз запрашэнне Ціхановскай, там і ПСО, якую праводзіць Украіна, расказваючы пра пагрозу з боку Беларусі магчымую. Тэлефонны звонок Макрона, і той же самы Тышкевич кажа, што фраза ў канцы размовы пра тое, што Макрон заклікаў Лукашэнку аднаўляць там адносіны з Еўрасаюзам, можа сведчыць пра тое, што дзесьці намячаецца французска-беларускі трэк. Кажа ён і пра тое, што ў перспектыве і нямецка-беларускі трэк, нейкі там размоўны, перамоўны, гандлёвы ці яшчэ які. То бок мы можем казаць, што як это лёд тронулся, прысяжныя заседатели, змена пазіцыі ёсць, і тое, пра што казала фракцыя прымірымых у дэмсілах беларускіх, яна ўсё ж таки аказалася права. Вельмі цікавае, вельмі такое шырокае пытанне. Нават не абмяркоўваючы нейкія фракцыі у дэмсілах, я лічу, што пэўныя
зрухі ў беларускім сюжэце сапраўды адбыліся, і адбыліся яны ўжо год таму, калі мы ўбачылі змену стратэгіі амерыканскага ўрада адносна Беларусі. Гэта ў тым ліку падштурхнула і еўрапейцаў глядзець больш уважліва і адмовіцца цалкам ад пазіцыі ізаляцыі Беларусі, адсутнасці аніякіх кантактаў, бо прыгадайце, вось паміж 20-м годам і 25-м гэта літаральна было немагчыма уявіць, што хтосьці будзе званіць Александру Лукашенку альбо камусьці з яго чынавенства. Нейкія кантакты так былі перад пачаткам самой вайны у лютым 22-го года, але ўвесь гэты час кантакты нават пад нейкімі умовамі былі цалкам складана уявіць, хто такі Лукашенко і чаму з ім патрэбна размаўляць. Мы цалкам адмаўляем яму ў нейкай суб'ектнасці, актарнасці і гэтак далей, то бок ніякіх размоваў з ім не можа быць. Амерыканскі трек мы ўжо з вами так комплексна абмеркавалі. Сапраўды вось ёсць пэўныя зрухі з боку Францыі, пэўныя сігналы сапраўды паступаюць з нямецкага боку. Германія сапраўды яшчэ ў минулыя часы праводзіла такую досыць прагматычную палітыку адносна ўрада Александра Лукашэнкі. Але ж тут трэба заўважыць яшчэ і пэўныя зрухі з кропкі ўрада краін Балтыі і той жа Літвы, бо важна тут заўважыць, што ад пазіцыі адсутнасці адмаўлення магчымасці дыялогу увогуле о том, што гэта немажліва і кропка, тая ж Літва прыйшла да пэўнага пераліку умоў. То бок толькі калі рэжым Лукашэнкі выканае пэўны шэраг умоў, які вельмі складана ўявіць у дадзены момант, тады мы пачнем нейкія кантакты больш шчыльныя і гэтак далей. То бок наяўнасць таго, што зрух ад цалкам немажліва да трэба выканаць нейкія умовы і тады, гэта ўжо сведчыць аб тым, што сюжэт вельмі моцна змяніўся, калі мы параўнаем гэта з 2020 і з таймлайнам паміж 20 і 25 гадамі. Дзякуй вялікі. Ну вось такі аналіз увогуле сітуацыі ў свеце і як усё ўзаемазвязана і пераплецена мы атрымалі ад нашага эксперта, амерыканіста, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антона Пенькоўска. Дзякуй вялікі, Антон, яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.